Слухайте, а вот за гэта 5 гадоў ці быў момант, калі вы думалі, все, надоело, все кідаю? Так амаль кожны дзень. Амаль кожны дзень, і ведаеце, гэтыя адчуванні былі вызваны не больш там стомленасцю ці там нейкімі там унутранымі сваркамі, а калі здараюцца цяжкія моманты з людзьмі, калі нехта памірае, ці мы даведваемся, што хтосьці ў цяжкім стане ў турме, ці там нейкая балючая гісторыя ў сем'ях, напрыклад, палітзняволеных. Вось гэта выбівае з калеі. І, канешне, гэта такі моцны інструмент рэжыму, каб ціснуць на беларусаў праз гэтыя эмоцыі. Тады здаецца, што ты проста гэтую болю не можаш вытрываць, і таму табе хочацца схавацца ад гэтага болю і больш у гэта не лезці, але ж ты разумееш, што гэта эмоцыя, ты бярэш сябе ў рукі і працягваеш з адказнасцю працаваць.